У таткі трактарыста рваныя шкарпэткі, кірзачы на латках, ды стары кажух. У кішэнях дзірка, дзеткам спіткі з едкі. На дварэ карова, свінні ды пятух. Падрастаюць дзеткі, а ў кішэнях пуста. Дзе куды падацца, як уратаваць? Уцячы з калгасу у малых спакуса. Мараць гарадскімі жыхарамі стаць. Ён прадаць запчасткі, украдзе салярку, потым будь як будзе, можаце страляць. Усё жыццё ён танна рабіў сваю працу. Не жадае дзецям гэтак прападаць. Пойдуць да навукаў, дзеці трактарыстаў. Там на роднай мове нельга размаўляць. У горадзе ёсць грошы, цёпла там і чыста. Болей іх у вёску кіем не загнаць. Так знікае вёска, носьбіт нашай мовы. Не жадаюць людзі танна працаваць, хочуць лёгкай працы, хатнія ўмовы. Вёсцы лёс загінуць, мове паміраць. Добрый дзень, паважаныя таварышы падпісанты. Я гэты верш напісаў гадоў 12 таму назад. Я напісаў шмат такіх вершаў, якія былі не запісаныя. Гэты быў скончаны, але я там у ім змяніў некалькі радкоў, бо вельмі дрэнна яно там чыталася. Я надзеў гэту куфайку, некалі мне калхоз даў у 1989 годзе, як я працаваў там шафёрам. Вось на той калхідзе, што стаіць там пасярэдзіне, сярод того шэрагу машын. Вон яна такая жоўценькая, таварыш. Я паспрабую цяпер запісаць некую колькасць вершаў. Мне іх не запісаных больш як 500. Можа, вам будзе цікава. Ну, не цікава, так не глядзіце. Пішыце свае каментары. Да новых сустрэч, паважаныя таварышы тутэйшыя і беларусы.